Пакуль затрыманыя падчас карнай акцыі, а іншым словам называць дзеянні міліцыі 19 снежня нельга, адбывалі пакаранне, дзяржаўнае тэлебачанне займалася сваёй звыклай справай, стварала паралельную інфармацыйную рэчаіснасць, у якой некалькі соцен п'яных хуліганаў і адмарозкаў пайшлі невядома за чым біць шыбы ва ўрадавых будынках. На жаль, шмат хто у гэтай вось паралельнай рэчаіснасці і існуе. Возможно, их оппозиция заплатила, дала выпить. А молодежь, что лишь бы только погулять, погудеть, пошуметь. Я думаю, что она не в здравом уме, потому что нормальный человек так бы туда не пошел бы на эту площадь, и не выступал там, не бил бы стекла. Я считаю, просто какое-то было недоразумение, которое вот организовали эти все отбросы нашего общества, и не нужно нам этого. По телевизору показывают, все было видно. У той час, як для дзяржаўных медыяў стваралі карцінку, іншым журналістам не давалі падняць галавы. У наўпроставым значэнні гэтых словаў. Люди в черном, просто как черти из табакерки откуда-то повыскакивали, начали набрасываться, кидать на землю всех. У меня как раз в руках был телефон, я набрала своему шефу, набрала его номер сразу же и заложила трубку под шапку, волосы опустила и начала передавать, что происходит. У гэты час адбываўся напад на калону Владимира Някляева, выбухі, збіццё кандыдата на прэзідэнцтва, захоп гукаўзмацняльнай апаратуры. Потерпели и журналисты. Все подбегали друг к другу, журналисты спрашивали, как дела, все ли нормально, никто ли не пострадал очень сильно. Кто-то стоял уже без аппаратуры, без фотоаппаратов, без видеокамер. Юрась Карманаў працаваў на плошчы Незалежнасці. Яму дапамог досвед працы ў зонах канфліктаў. І гэта мне дазволіла пазбегнуць моцных удараў па галаве. Аднак некалькі шэрагаў АМАПу і спецназу прайшліся па маіх руках, у меня засталіся сінякі і па маёй спіне. Некалькі удараў прыйшлося на галаву, але я быў у капелюшы, і што, в прынцыпе, крыху мяне і выратавала. Гэта былі, конечно, непрыемныя ўражанні, аднак вот гэтая моя адукацыя дапамагла мне выратавацца, бо вакол мяне былі проста акрываўленыя людзі. А вось Тацяну Бублікаву на плошчы Незалежнасці затрымалі. Але яна працягвала весці рэпартажы са зняволення праз Twitter. Ой, дапамагала трымацца салідарнасць, сяброўства. Многа тых людзей, якія патрапілі з намі ў турму, былі ўвогуле непадкаваныя, прыйшлі. Их туды прывела душа, прывело сэрца, і таму мы расказвалі адзін таму, што ведаем. Такая палітінфармацыя была ў нас. Журналістаў па сёння выклікаюць на допыты, робяць ператрусы ў іхных кватэрах і рэдакцыях, забіраюць тэхніку. А яны працягваюць выконваць сваю працу, каб аб'ектыўная інфармацыя даходзіла да грамадства. Каждый должен выражать свою точку зрения, как он может. И, я считаю, неправильно было разгонять демонстрацию, даже если она была не санкционирована. Провокация со стороны властей. Полная провокация. То, что били окна, это не те, которые люди пришли по-нормальному, а то, что было спровоцировано, чтобы разогнать толпу. Вот и все. Я считаю, что в Беларуси будущее есть. Это все, что я могу сказать сегодня.